Люблю я край, где вечеры в далеким небе стелют столки, и промни ранешней зары витают юные поселки. Там дымной занесью поли не будут звиты и сотканы, там буры ветры размяли следы забытого кургана. Цветут сады, синее высь, бруится зорное насенье. Як добра будзе тут калі сарыцца з галавою сенне, ці пад няўпынны сорны бег у неабсяжным сіным глянцы раскласці вогнішча начлег ля стромкіх сосен на палянцы. Калося ў спелых сумны звон супыняць людзі баясілкі і прынясуць ім буйны плён супцамі жорсткімі касілкі. А потым прыйдзе лістапад, і восень змуглая угледзіць, як будзе вецер лашчыць сад і граць на яблынкавай медзі. Ах, гэты край, нісіны круч, равы, суглінкавыя пашы, табе ў адзнаку Беларусь надалі назву продкі нашы.